Шановне господарство, ми, Ліщик Лізавета, Пономарова Євгенія, Терновий Микита, представляем вашей увазі выники проектной деятельности «Электронный комплекс «Песни застаецца з чалавекам» і складаецца ён з элементаў: даследчая праца, асаблівасці інтэнцыйна-сінтаксічных народных песень пра каханне Слонімшчыны, прэзентацыя даследчай працы, песенны зборнік, відэазапісы песень, сабраных ад жыхароў Слонімшчыны, відэазапісы песень, запісаных вучнямі школы, песенныя пабуры і буклет. Як же поэтапно проходила наша деятельность? Крок першы. Ступень у навуку написання даследчай працы на беларускай літаратуры. Калі мы пачалі аналізаваць фальклорныя зборнікі, то песень, запісаных на Слонімшчыне, знайшлі мы вельмі мала, ад 6 до 10. Нас здзівіў гэты факт. Няўжо у нас не спяваліся песні? Адказ не мог быць адмоўным. Мы прыйшлі да высновы, што вядомыя фальклорысты не былі звязаны са Слонімшчынай, таму не мелі магчымасці збіраць песні. Мы вырашылі самі арганізаваць невялікія фальклорныя экспедыцыі ў вёскі Слонімскага раёна, каб сабраць песні ад носьбітаў фальклору. Вучні не маюць магчымасці падчас адукацыйнага працэсу займацца збіраннем фальклору. Пагэтаму мы вырашылі стварыць даследчы праект, прысвечаны папулярызацыі народных песень на Слонімшчыне. Вырашылі адсачыць захаванне пазабрадавых любоўных песень у сучасным бытаванні нашага народа. Мы звярнуліся да зборнікаў «Вусная народная творчасць», анталогіі беларускага фальклору, песні беларускага панямоння, каб вызначыць, якія песні нашай Слонімшчыны запісаны. Звярнуліся ў раённы цэнтр культуры, Слонімскі метадычны цэнтр з той жа мэтай, а затым наведалі вёску Сенькоўшчыны Слонімскага раёна, дзе ўзялі інтэрв'ю ў членаў ансамбля «Славяначка». У нас былі сабраныя матэрыялы ад жыхароў вёсак Суранка, Загулья, Шылавіча, Дзеравянчыцы, Новасёлкі. Мы таксама іх выкарысталі ў праектнай дзейнасці. Мы поставили себе мэту стварыць у працэсе пошукавай дзейнасці арыгінальны электронны комплекс, прысвечаны песням Слонімскага раёна. Мы поставили наступныя задачы. Крок 2. Даследчая праца напісана. У сваёй працы мы паказалі багацце разнастайнасць стылявых мастацкіх сродкаў. Інтанацыйна-рытмічная пабудова любоўных песень заснавана на выкарыстанні сінтаксічнага паралелізму, паўтораў, антытэзы, элліпсіса, анафоры, звароткаў. Сустрэліся і прыклады адмоўнага паралелізму. Усе названыя намі стылістычныя сродкі працуюць на тое, каб глыбей перадаць унутраныя перажыванні, пачуцці, эмоцыі герояў песень. Дзякуючы ўжыванню стылістычных фігур больш выразна выяўляецца сэнсавае напаўненне песеннага радка, выдзяляюцца пэўныя элементы ў песні, узмоцненая рытміка інтанацыйным напружаннем. Радкам уласціва сэнсава-выдзяляльнае значэнне. У песні маецца насычанасць, павышаная інфарматыўнасць. Мова песень пра каханне характарызуецца вялікай колькасцю стылістычных прыёмаў, што на наш погляд дазваляе гаварыць пра іх асаблівую ролю ў арганізацыі твора. Прэзентацыя створана. Фальклорны зборнік уключае наступны змест. Крок 3. Апрацавалі запісаныя песні ад жыхароў Слонімскага раёна. Туман ярам, туман даліною, туман ярам, туман даліною. Кладачку занесло, кладачка тоненька, вода холодненька, а я молоденька. Ехали казаки со службы до дому, подманули Галю, забрали с собою. Ой, ты, Галя, Галя молодая, подманули Галю, забрали с собою. Чья-то девчина распустила косы, чья-то девчина распустила косы. Просился, а меня не
Кару пясок. Записываем. Записуємо. Особливо цікаво, у нас є жінка, яка усю своє життя працювала у культурі, і вона збирала цей фольклор, і вона ним цікавилася, і вона ось поділилася з нами такими піснями. І от її вот ми взяли пісню, обрядову пісню «Троїця», ой, «Троїця, Троїця». Крок 4. Записали народные песни у выкананні вучнів школи, а вам пропонуємо попури. Сивый конь бяжить, на им бела грива. Ой, спонаравилась, мне тая дівчина. Ой, у полі три криничаньки, а у хлопця три дівчанки. Белявая, чорнявая, а третя рижа кучеровая. Косю я с конюшину, косю я с конюшину, косю я с конюшину. Ехали казаки из дому до дому, выманули Галю, забрали с собой. Куполинка, куполинка, темная ночка, а где ж твоя дочка? Темная. Била девку мати, березовым прутом, как девка не стояла, с молодым рекрутом, как девка не стояла, с молодым рекрутом. Била девку мати, березовым прутом, березовым прутом. Час ідзе, життя не стоїть на місці. Як бачимо, спочатку народні пісні передавалися усно, затым писалися пісенні зборники, ну а тепер існують відеозаписи. Наші пісні розміщені на YouTube-каналі. Удзельнікі праекта правялі ў школе дзень «Гаворым па-беларуску», песенны флэшмоб, загадка ў песні, класныя гадзіны. Працавала лектарская група ў межах праекта «Песня застаецца з чалавекам», якая знаёміла вучняў школы 8-11 класы з прэзентацыяй даследчай дзейнасці. Быў аформлены інфармацыйны буклет, інтэнсіўна-сінтаксічныя сродкі песень пра каханне слонімшчыны. Праведзены літаратурныя класныя гадзіны, прысвечаныя праекту «Песня застаецца з чалавекам» з праслухоўваннем запісаных песень. Прайшоў тыдзень песні з правядзеннем акцыі «Адшукаю песню сваіх продкаў». Мяркуем, што распрацоўка дадзенага праекта дасць магчымасць далучыць вучняў да фальклорнай спадчыны і яе набыткаў. Уменне бачыць песенныя традыцыі вакол сябе, будзе садзейнічаць даследча-пошукавай дзейнасці, спрыяць творчаму падыходу ў вырашэнні пастаўленых задач, выхоўваць павагу і гонар народнай зямлі.